сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Так, чаго не хапае? А дзе наша феечка? Не ведаю, але яна сказала, што хоча асвоіць новую прафесію. Але ж яна фея, што можа быць лепей? Правда, сябры? Давай паклічам яе і ўсё высветлім. Феечка! Хадзіць сюды, калі ласка. Міліначку! Што здарылася? Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой, феечка, а што вы там такое робіце, што пра нас забыліся? Не-не-не, я не забылася, я просто зацікавілася эксперыментам. Якім эксперыментам? Я таксама іх люблю. Ён не горшы за чары, але пакуль што гэта сакрэт. Вось атрымаецца, тады ўсё даведаецеся. Чакайце, а нам што рабіць? Вы хочаце, каб мы лапнули ад цікаўнасці? Ну, цярпенне, прыдумайце што-небудзь, пагуляйце, а я хутка. О, лёгка сказаць, прыдумайце. А што? Ну давай тады пакуль пагаворым. О, давай, напрыклад, пра тое, хто кім хоча стаць, калі вырасце. Кім ты хочаш стаць, Яна? Ну, я яшчэ не вырашыла, але мне вельмі падабаецца прафесія мадэльера. Люблю прыдумаць прыгожыя строі, сукенкі, капялюшыкі, упрыгажэнні, каб у іх на баль можна было пайсці. Уяўляю. А яшчэ мне вельмі падабаецца прафесія кандытара. А гэта той, хто торцікі робіць? Ага, і пірожныя. Клас! Яна, выбірай кандытара, і табе добра будзе, і нам. Ням-ням. Я падумаю. А ты, Тёма, кім хочаш быць? А мне таксама некалькі прафесій падабаюцца. Ну, напрыклад, якія? Напрыклад, вучоны. Ён усё вывучае і ведае, і я так хачу. Добра. А ў перапынках можна перакусіць маімі пірожнымі. Але і выратавальнікам я таксама хачу быць, каб дапамагаць усім, хто трапіў у бяду. Як супергерой? Ага, вось уяві, ідзеш ты па вуліцы, і раптам уздымаецца моцны ветер. І закідвае цябе на дрэва. Ой! Але тут з'яўляюся я. Ту-ду-ду-ду-ду. Супергерой Тёма! І знімаю цябе з вышыні. А я такая: ах, дзякуй табе, выратавальнік мой! А я такі заўсёды рады дапамагчы. Сядаю ў сваю спецмашыну і паімчаў далей усіх ратаваць. Класна! А яшчэ, Яна, я хачу здымаць цікавыя фільмы. Ого! Цур, я ў самай галоўнай ролі, бо актрысай я таксама мару быць. А чаму б і не? Тёма, а якія б фільмы ты здымаў? Самыя цікавыя, прыгодніцкія ці фантастычныя. О, а давай мы для гледачоў адну гісторыю пакажам. Якую? А вось такую. Вось яна! Незаселеная планета! Вакол нікога! Нарэшце я змагу спакойна адпачыць, зорачкі палічыць. 1, 2, 3, 4, 5. Выйшла Яна пагуляць. Выяўлена невядомая форма жыцця. Хто тут? Я робот. Эх, вось я адпачыла у адзіноце. Вельмі дзіўная форма жыцця. Не чапай! Умее размаўляць. Ты што, ніколі касмічных падарожнікаў не бачыў? Не бачыў я, тут нікога не бачыў. Я адзін на планеце. Зусім адзін? Зусім адзін. Ах, няшчасны. А хочаш, я возьму цябе з сабой на маю планету? Там шмат народу. Хачу. Мне вельмі сумна тут. Дык, паляцелі! Вось і цудоўна. А потым вярнуся сюды і нарэшце адпачну. Здоровское кіно у нас атрымалася.
Бо ми цудовна команда. Так, ну і де феєчка? А разом з обіцяним експериментом. Ми вже стільки усього поспіли, а я все нема. І нема. Я тут! Еурика! Отрималася? Трималася. Так показуйте швидше. Для експеримента нам спотребиться шклянка з водою, одно яйко, бачите? Ага. І ще соль. Я беру 5 столовых ложек соли и аккуратно перемешиваю в стакане. 1, 2, 3, 4, 5. Ось так. Ну, Тьома, гляди. що ви бачите? Ух ти, яйка пливе. Хіба не цуд? Все, я кидаю професію феї і становлюся експериментатором. Подумаєш, це зовсім не цуд. А що? Звичайний закон фізики. За солі щільність води повеличується і усе робиться легчайшим. Це все ведають. Усі? А я не ведала. Тьома, а много таких законів? Незлічено. Слухай, а навчиш нас? Ну, відомо. А тільки феєчка, а давайте завтра. А чому не сьогодні? Бо час мультик глядеть. А, ну завтра, значить завтра. Ага. Глядим. Глядім. Ну, ось і все. Час рихтуватися до відпочинку, каб завтра з раніці почати експерименти. Тьома, ти не забився? Не забився, феєчка, не хвилюйтеся. Ну, ось і добре. До побачення, дівчинки і хлопчики. Бувайте, сябри. Доброї ночі і цікавих снов. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.